Вітаю вас, гэта пара, аўтар Еўген Валошын. Вось і надыходзіць доўгачаканае лета. Купальшчыкі думаюць пра азёры, дачніцы, пра грады. Ну, людзі, якія сочаць за тэндэнцыямі, канешне, баяцца, што ў Беларусь можа прыйсці вайна з жудаснымі наступствамі. І пакуль не настаў апакаліпсіс і ў неба не ўзвіліся язерныя грыбы, я павінен расказаць вам адну цікавостку. Аказваецца, у Беларусі мог быць іншы нацыянальны сцяг і іншы нацыянальны герб з касой і матыкай. І я сёння пакажу вам дызайн-праекты, якія раскапалі гісторыкі, пару гістарычных дакументаў, вы здзівіцеся. І пачну з сімволікі. У Беларусі мог быць іншы нацыянальны сцяг, падобны на сцяг Ліберыі ці Злучаных Штатаў Амерыкі, мог быць сцяг са скандынаўскімі матывамі. Вось скан арыгінальнага дызайн-праекту беларускага сцяга. Рыхтаваўся гэты дызайн-праект перад першым усебеларускім з'ездам гістарычнай падзеяй. Калі ласка, напішыце ў каментарах, як вам такі варыянт сцяга з эстэтычнага пункта гледжання. Дарэчы, калі ласка, пішыце каментары, стаўце лайкі, праглядайце гэта відэа да канца. Няма часу, стаўце ў фонавы рэжым з гукам, нам гэта вельмі дапаможа. Прызнаюся шчыра, што сітуацыя проста швах, каб рабіць пару, перспектывы ёсць, а трэба на іншых проста работах працаваць. І іншага варыянту, як нам дапамагчы, як шырыць беларусацэнтрычны кантэнт, ну, папросту няма. Другі варыянт, які мог быць, гэта, тут ужо мы бачым скандынаўскія матывы, тут у нас дадалі васільковы колер, я так разумею, гэта адсылка да слуцкіх паясоў, таксама напішыце, калі ласка, вашае меркаванне. Адкуль узяліся гэтыя варыянты беларускага нацыянальнага сцягу? Невялікі экскурс у гісторыю. Калі ўжо было зразумела, чым скончыцца Першая сусветная вайна, калі ў расійскай імперыі ляснуў царызм, часова там адбыўся хаос, то самыя топавыя паняволеныя народы, як беларусы, украінцы і іншыя, пачалі абвяшчаць пра сваю самастойнасць. І вось важная для Беларусі гістарычная падзея, гэта снежань 1917 года, правядзенне першага ўсебеларускага з'езду. Это была вельмі цікавая падзея. Адбывалася яна ў будынку сённяшняга купалаўскага тэатру. З'ехалася вельмі шмат дэлегатаў. Паглядзіце, дарэчы, колькі сярод іх ваякаў. І гэтыя ваякі былі яшчэ і беларускамоўныя збольшага. Па-расейску тады мала хто размаўляў. Цікавая падзея, як бы бальшавікі спачатку гэты з'езд не разганялі, потым, калі беларусы абвесцілі пра сваю самастойнасць і не прызналі ўладу бальшавікоў, зразумела, што гэты з'езд разагналі, ён працягнуў працу ў падполлі. Ну, вось з гэтых падзеяў пачыналася увогуле беларуская незалежнасць. Ну, наш знакаміты архітэктар, дызайнер Клаўдзій Душ-Душэўскі рыхтаваўся да першага ўсебеларускага з'езду і падрыхтаваў вось гэтыя варыянты нацыянальных сцягоў. Тыя, што я вам паказаў, я не перакананы, што это менавіта аўтарства Душ-Душэўскага, проста не знайшоў звестак. Ну, але выбралі бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоню, таму што бел-чырвона-белы сцяг – это еўрапейскі сцяг, это адсылка да хрысціянскіх каштоўнасцяў, а вся заходняя цывілізацыя стваралася на хрысціянскіх каштоўнасцях. У Беларусі это, канешне, нацыя заходняй цывілізацыі, еўрапейская нацыя. Дарэчы, калі ўжо немцы пагналі бальшавікоў з Менска, беларусы скарысталіся той падзеяй і абвесцілі незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 1918 года. Ну і, канешне, вывесілі бел-чырвона-белыя сцягі. І без тых падзеяў, я ўжо проста спрашчуваю, якія могуць быць каментары, ну проста не было б СССР і, адпаведна, незалежнай Беларусі. Вось чаму это для нас так важна і чаму тыя нацыянальныя сімвалы, якія былі абраныя, БЧБ і герб пагоня, для нас такія важныя, але цікава абмеркаваць і паглядзець, якія іншыя варыянты сцягоў, гербоў былі. Што тычыцца нацыянальнага герба Беларусі, я зноўку вярнуся да дызайн-праекта сцяга, які вам ужо паказваў. І тут вы бачыце накідку пагоні, то бок, здавалася б, это быў безальтэрнатыўны варыянт, але гісторыкі знайшлі дакументы,
дзе ставілася пячатка з іншым гербам. Паглядзіце, калі ласка, што мы тут бачым. Мы бачым тут касу, матыку і нават млын. І это выкарыстоўвалася ў дакументазвароце. Ну, у выніку, канешне, перамагла пагоня, это адсылка да Вялікага княства Літоўска. Як вы ведаеце, Беларусь была ядром Вялікага княства Літоўска, хоць на спадчыну ВКЛ прэтэндуюць і сучасныя літоўцы, і украінцы, ну, карацей, все мы разам. Пагоні таксама бывалі розныя, бывалі, дзе ў каня падняты хвост дагары, дзе апушчаны хвост уніз. Тым не менш, сутнасці гэта не мяняе. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, дарэчы, як вам той варыянт нацыянальнага герба з касой, матыкай і млыном. Цікава пачытаць вашае меркаванне. Ну і што тычыцца Беларускай Народнай Рэспублікі, нягледзячы на тое, што яна не замацавалася надоўга на нашых землях, ну, былі, у прынцыпе, все атрыбуты дзяржавы, войска было. Былі вайсковыя фармаванні, якія яшчэ гэтыя фармаванні давалі сур'ёзныя баі. Чаго вартая толькі гісторыя слуцкага збройнага чыну. Былі пашпарты, паглядзіце, захавалася копія дыпламатычнага пашпарту Беларускай Народнай Рэспублікі, як бы легітымны быў пашпарт. Былі свае маркі, паглядзіце, з пункту гледжання дызайна, выкажыцеся, калі ласка, як вам гэтыя маркі. Ну і ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі ў выгнанні, Рада БНР, яна дзейнічае па сёння з іншага кантынента. Хто ведае, якую ролю яна яшчэ сыграе ў будучым, паглядзім. Ну, як я ўжо казаў, калі б не тыя падзеі, калі б не Беларуская Народная Рэспубліка, ну, папросту не была б абвешчаная БССР. І калі мы ўжо тут пра сімволіку, пра гісторыю, давайце абмяркуем і БССР, і сімволіку БССР, гімн. Увогуле, таксама былі свае адметнасці, цікавыя моманты, асабліва ў 20-х гадах, калі праводзілася там палітыка НЭПу, быў адносны лібералізм, яшчэ не было таталітарызму. Вы ведаеце, што там і 4 дзяржаўныя мовы было, і беларуская дамінавала, і беларусізацыя праводзілася. Но ў выніку, вось як кажуць пра нацызм, што это карычневая чума, то пра камунізм я не ведаю, што это чырвоная кароста там, ці кумачовая кароста, не ведаю, як это назваць. Скончылася ўсё генацыдам, і галадамор быў на ўсходзе Беларусі, этнацыдам, выкошвалі проста нацыянальную інтэлігенцыю, татальная русіфікацыя, хоць не такая, як сёння ў Беларусі пры лукашызме, але тым не менш. Што тычыцца сімволікі? Да 51-го года 20-го стагоддзя у БССР быў нічым не адметны савецкі сцяг з надпісам БССР. Там і ССРБ спачатку, потым БССР. Потым Савецкі Саюз упіхнуў Беларусь у лік стваральніц Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, ім патрэбныя былі дадатковыя галасы, а мы ж моцна пацярпелі падчас Другой сусветнай вайны. Ну, патрэбен быў іншы сцяг, каб увогуле там адрознівалі ад Савецкага Саюза БССР. Ну, напрыканцы 40-х выдалі пастанову, давайце ствараць там іншы сцяг. Нейкай суперідэі ў гэтым сцягу не было. Узялі, наляпілі чамусьці зялёную стужку. Што яна азначае? Ну, беларуская трава там, ці беларускія лясы, нешта такое сёння дзецям у школах расказваюць. Но быў цікавы момант, што Міхаіл Кацар, супрацоўнік Акадэміі навук, які там удзельнічаў у стварэнні гэтага сцяга, узяў узор сваёй сястры Матроны Маркевіч, ну і яго размесцілі на сцягу. Праўда, там адбылася інверсія. Узор жа ж нацыянальны, ён чырвонае на белым, ну, зрабілі інверсію. Наляпілі яшчэ, канешне, серп і молат. Ну, пра герб я ўвогуле не буду казаць, это проста вот нейкая такая ляпніна, ляпістай, ідэі там ніякой няма. Тыповы герб савецкі. Сёння вось Казахстан хоча адмовіцца ад герба з такімі традыцыямі, у іх таксама пэўныя змены адбываюцца. Вось такая сітуацыя. Ну і Лукашенка, это ж чалавек, у якога гісторыя пачалася там з пачатку Другой сусветнай вайны, альбо ўвогуле з часу, калі ён прэзідэнтам стаў. Ён, калі вяртаў вось гэты савецкі сцяг, там, канешне, ўжо, значыцца, гэты ўзор назад зрабілі інверсію, зноў стала чырвоная на белым фоне.
прибрали серп і молот. Ну от такий от лукашенківський стяг, яким лукашенковці користаються і по сьогодні. Що тичиться гімнів, так? Гімн БССР на музику Нестора Соколовського. Люди, спеціалісти кажуть, що з музичного пункту гледжання це, звісно, цікавий твор. Ну, з текстом «Мы, белорусы, мирные люди, только принесли вам ядерную зброю на блюде». Ну, це, звісно, ні в яку браму. Ну, для історії, якби, от застанеться цей гімн. І увогуле, коли ось не здариться у Білорусі Армагеддону і буде можливість аднаўляць нацыянальную дзяржаву, ці ствараць яе, ну, канешне, тут няма альтэрнатывы, вернуцца нашыя нацыянальныя сімвалы, бел, чырвоны, белы сцяг і пагоня. А што тычыцца гімна, тут ёсць праблема, я вам скажу. Таму што мы маем вось гімн Беларускай Народнай Рэспублікі, у канцы відэа я вам яго, дарэчы, пастаўлю для настроя. Ваяцкі марш, мы выйдзем шыльнымі радамі. Моцны твор. Але ёсць хрысціянскі гімн «Магутны Божа», таксама магутны культавы твор. А ёсць яшчэ «Пагоня» Богдановича. Ну, то я папрашу вас выказацца ў каментарах, калі ласка, які варыянт беларускага нацыянальнага гімну вам больш падабаецца. Калі ў Беластоку адзначалі 106 год з дня абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, то ставілі, выконвалі все гэтыя гімны, мной названыя, апроч, зразумела, БССРаўскага гімну. Шаноўная публіка, спадзяюся, гэтае відэа было для вас карысным і цікавым. Пра падобныя рэчы з гісторыі патрэбна ведаць хаця б на побытавым узроўні. Ну, агулам, канешне, сітуацыя у Беларусі складваецца, мякка кажучы, неадназначная, у мяне шмат апакаліптычных сцэнароў. Ну, паглядзіце самі, што все, Лукашенко здаў краіну пад вайсковы плацдарм. І калі Пуцін прыняў рашэнне тут нападаць і нейкія новыя жудасці арганізоўваць, то беларусаў ён не будзе шкадаваць, вы не думайце. На Захадзе таксама беларусаў шкадаваць зусім не збіраюцца. На рацыі выйшла інтэрв'ю Паўла Латушкі, дзе ён шчыра выказаўся там пра санкцыі, пра палітыку розных заходніх краін. То бок з Лукашэнкам яны, хоць ён ядзернай дубінкай размахвае, гандлююць па поўнай праграме дагэтуль. Лукашенко дапамагае абыходзіць санкцыі. Тавары ідуць Лукашэнку, ён это пастаўляе ў Расію, тыя ваююць з Украінай. Вось такое двудушша, крывадушша, я не ведаю яшчэ, як гэта можна назваць. Ну і калі... Таму і на Захадзе тут асабліва нам дапамагаць не будуць і шкадаваць не будуць, калі разгарыцца вайна, таму... Як кажуць, трэба гуртаваць сілы, бо калі не здарыцца апакаліпсіса, не хацелася б з адной залежнасці, вырваўшыся з лапаў Расіі, трапіць у нейкую іншую залежнасць. Карацей, трэба будзе праявіць моц. Ну, многія, на жаль, вось паважаюць толькі моц, і няхай Гасподь нам дапаможа. Напрыканцы гэтага відэа хачу паставіць вам для паляпшэння настрою гімн Беларускай Народнай Рэспублікі, ваяцкі марш. До сустрэчы.